Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш эфірны дзень са студыі Еўрарады. Як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна у гэты дзень і ў гэты час, правда, у крыху нязвыклым фармаце, бо звычайна мы сустракаемся ў студыі, але рознае здараецца. Тым не менш, у нас у эфіры са сваёй штотыднёвай аналітычнай праграмай кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук і сябра вольнай Беларусі Павел Усов. Добрый день, спадар Павел. Добрый день. Ну, спадар Павел, звычайна я люблю распачаць наши эфиры такими агульна нацыянальнымі, там нейкімі каштоўнаснымі, каб нейкімі тэмамі пра нацыянальную свядомасць, гісторыю і гэтак далей, у чым вы таксама адмысловец, але часу не шмат, а тэмаў назапасілася вельмі таких гучных дастаткова, таму абыдземся без гэтага, а адразу, так бы мовіць, кінемся ў вір самых таких 10 нават гарачых падзеяў. Некалькі сваіх апошніх допісаў у тэлеграм-канале. Дарэчы, раю ўсім падпісацца на тэлеграм-канал Паўла Усова. Спасылачка ёсць у нас у каментатарскай. А таксама не забывайце падпісвацца на YouTube канал Еўрарада, націскайце на званочак і ставце свае падабайкі, каб не прапускаць наши штотыднёвыя сустрэчы са спадаром Паўлам. Так вось, гэтыя свае допісы вы прысвяцілі адной тэме: сітуацыі з вакол і у сувязі з выказваннямі, дзеяннямі Сергея Ціхановскага. Ну, неяк так экстрапалюючы яго дзеянні увогуле і на Святлану Ціхановскую, і на офіс, і на чэтую пэўную частку ўсіх дэмакратычных сілаў. Вельмі гучна свой допіс ад 4 ліпеня вы увогуле назвалі «Гудбай, Сергей». Спадар Павел, я, ведаеце, пачну, дарэчы, вось з каментара, які пакінулі у нас тут у каментатарскай яшчэ да пачатку нашай размовы. Аблучатель піша: «Господі, хай бы Усов так змагаўся з лукашызмам, як ён змагаецца з Ціхановскімі». Так вось, сапраўды, ці ёсць падставы для таго, каб вот так вот вельмі эмацыйна, горача і упарта, прычым не толькі вамі і не толькі вас это тычыцца, але абмяркоўваць сітуацыю, што сказаў Ціхановскі, як там ён дзейнічаў і як гэта адгукнецца? Тут такі шэраг важных пытанняў вы закранули. Першае — гэта рэакцыя на словы Сергея Ціхановскага, а другое пытанне звязанае з тым, на што скіроўваць высілкі, чаму столькі высілкаў нібы не прысвечваецца барацьбе, змаганнем з Лукашенко. Так? Пачнем з першага. Ну, каб адказаць на першае пытанне, чаму так востра і я, і іншыя рэагавалі на словы Сергея Ціхановскага, не на ўсе словы, а на словы, якія датычылі канкрэтнай сітуацыі, то знову давайте адкажам сабе на одно простае пытанне. Ці мы павінны ўспрымаць Сергея Ціхановскага, які выйшаў пасля 5 год вязніцы, утрымання у жорсткіх умовах, нечалавечых умовах, як чалавека з посттраўматычным сіндромам, з такой цяжкой псіхалагічнай, маральнай траўмай, і калі так, ну то просто ніяк не павінны рэагаваць на ягоныя словы, ніяк усур'ёз не павінны гэта ўспрымаць, падыходзіць да чалавека, які яшчэ да рэчаіснасці не адаптаваўся, ну і просто выключыць любыя каментары і сур'ёзнае ўспрыняццё таго, што ён кажа. Так вось, давайте адкажам на пытанне: павінны мы сур'ёзна ўспрымаць тое, што кажа Ціхановскі, ці не? Вось як вы лічыце, Зміцер?
Ці гэта просто вось разганяць ветер, і чалавек пасля траўмы просто можа казаць все, што заўгодна, і мы ніякім чынам не павінны ўспрымаць гэтыя словы, ніяк не рэагаваць, не падтрымліваць, нічога. Вось просто паслухалі і забыліся. І калі мы павінны так падыходзіць, тады ўзнікае пытанне, навошта там браць інтэрв'ю, навошта у яго, навошта дапытвацца, што ён збіраецца рабіць, які ў яго план, якія ўдары ён намагаецца наносіць, навошта яго цягаць чалавека хворага сур'ёзнымі праблемамі, калі мы дапускаем, што ў яго сур'ёзная праблема, гэта магчыма так, на мітынгі, дзе ён там заклікае беларусаў да барацьбы, да змагання, да нанесення 3 удараў. Калі мы дапускаем, калі мы прымаем за факт, што чалавек знаходзіцца ў цяжкім маральна-псіхалагічным стане, ігнаруем цалкам усе гэтыя выказванні. Калі ж мы ўсё ж таки адносімся да Ціханаўскага як да чалавека адэкватнага, які, не гледзячы на тое, што перажыў сур'ёзны, даволі балючы этап і вычарпанасць псіхалагічную і маральную на працягу 5 год, і калі мы да гэтага чалавека адносімся і да ягоных словаў сур'ёзна і адэкватна, тады мы таксама павінны адэкватна, сур'ёзна, на падставе фактаў, умоваў рэагаваць на гэтыя выказванні. Ацэньваць гэтыя выказванні як чалавека, які кажа пра тое, што ён намагаецца займацца палітыкай, намагаецца змагацца з Лукашенка. Калі мы адэкватна яго ўспрымаем і лічым яго адэкватнай асобай, то я лічу, што мы маем права як грамадскасць, ці апаненты, ці крытыкі, надаваць пэўныя ацэнкі і таксама даваць аналіз таго, да чаго гэтыя прызывы, дзеянні могуць прывесці унутры дэмакратычнай супольнасці, а таксама якія гэта можа мець эфект унутры Беларусі і ў тым ліку ў дачыненні да палітычных зняволеных. Так вось, я лічу, што нягледзячы на усе гэтыя 5 год цяжкасцяў, якія пражыў Сергей Ціханаўскі, ён асоба адэкватны. Ён не чалавек, які з'ехаў з глузду. Ён чалавек, які прэтэндуе займацца палітычнай дзейнасцю. І менавіта з гэтага пункту гледжання я ацэньваю ягоныя выказванні. І першае мы ўжо аналізавалі з вами на мінулым тыдні выказванне пра хуткі удар па рэжыму Лукашенка, пра тое, што для гэтага удару неабходна 200 000 еўра, і ён тады нанясе ледзь не смяротны удар па рэжыму Лукашенка. І потым, амаль тыдзень прайшоў, мы чуем наступную заяву, дзе ён абуральна, пакрыўджана выказваецца ў дачыненні да беларусаў, што яны не назбіралі яму 200 000 на барацьбу. І кажа пра тое, што калі вы мне тут грошай не далі, вы ў Беларусь не ўвернецеся, вы не пераможаце Лукашенка, і што вы ні на што не здатны, умоўна. Это ён не казаў, але з ягоных выказванняў гэта сведчыць. І гэта ўсё на фоне таго, што беларусы на працягу 5 год здзяйснялі даволі сур'ёзныя і фінансавыя праекты і падтрымку, і нягледзячы на тое, што беларусы змагаюцца ўжо у межах палка Каліноўскага, іншых адзінак ва ўкраіне гінуць там, не просяць 200 000 ніякіх грошай, хаця падтрымка гэта ідзе, і збіраюць і для дзяцей загінулых каліноўцаў, і для параненых, і гэта ўсё. То бок, і гэта на фоне таго, што беларусы шмат чым ахвяруюць. І, канешне, і для мяне, і шмат для каго такія выказванні, яны даволі абуральныя. І потым, пасля таго, як была хваля крытыкі, мы знову чуем ад Сергея, што вось я не гэта хацеў сказаць, я тут знаходжуся ў цяжкіх умовах, мне трэба на пачатак нейкія рэсурсы, каб распачаць сваю справу. І тут таксама на фоне таго, што сам па сабе офіс Ціханаўскай атрымоўвае велізарную фінансавую падтрымку і з боку ўраду Літвы, і з боку іншых арганізацыяў.
то люди там знаходзяцца, умоўна працуюць, знаходзяцца на заробку. І чаму беларусы павінны фінансаваць, калі шмат людзей у такім же самым кепскім матэрыяльным стане знаходзяцца, жывуць у хосталах, жывуць там у шэлтарах, не могуць працы знайсці, з цяжкім кепскім здароўем. Чаму ніхто з іх там не просіць там на пачатак там 200 000 і абуральна не кажа, калі вы мне тут не дапамаглі, то рэвалюцыі не будзе. Вось у гэтым кантэксце, канешне ж, рэакцыі у тым ліку там з майго боку, яны даволі крытычны. Бо такія выказванні яны, канешне ж, узмацняюць скепсіс у дачыненні да Ціхановскага, у дачыненні да ягоных там здольнасцей лідарскіх арганізаваць нешта агульна. Я ўжо не кажу пра умовы, у якіх мы знаходзімся. Няма ніякіх рэсурсаў, там нават калі б 200 000 назбіралі і 1 000 000 бы назбіралі, гэта б ніяк бы не паўплывала на сітуацыю ўнутры Беларусі. Калі мы сур'ёзна ацэньваем усе гэтыя падыходы і гэтыя заявы, я ўжо аналізаваў у мінулым тыдні, што няма такіх умоваў. Няма сіл, няма рэсурсаў, няма вайсковых аб'яднанняў. Нават калі мы паглядзім на полк Каліноўскага, ён абмежаваны ў сваіх дзеяннях. І таму, разумеючы ўсе гэтыя аспекты, нельга рабіць такія заявы, і тым больш выстаўляць прэтэнзіі для беларусаў, і потым тлумачыцца, што гэта не да беларусаў, гэта для гледачоў канала «Краіна для жыцця» і гэтак далей. Я упэўнены ў тым, што Сергей Ціхановскі не такі неадэкватны, што не можа зразумець сітуацыю, ацэніць, у якой сітуацыі Беларусь знаходзіцца, у якой сітуацыі дыаспара знаходзіцца. Я ўжо не лічу, што ён такі абсалютна бездапаможны, што не можа зразумець нават на працягу тыдня, што адбылося ў Беларусі, што адбылося з Беларусю. Ён добра арыентуецца ў сітуацыю, пра што і сказаў на першай канферэнцыі. На першай жа канферэнцыі шмат якія аспекты ён закрануў, што сведчыла пра тое, што ён разумее, арыентуецца ў сітуацыі вакол Беларусі, у сітуацыю ўнутры Беларусі, з беларусамі, што ён не зваліўся, так умоўна кажучы, з неба і абсалютна не разумее, што адбываецца. І яшчэ раз падкрэслю, менавіта з пазіцыі таго, што ацэньваю Ціхановскага як чалавека адэкватнага, як чалавека, які прэтэндуе на ролю аднаго з дзечоў палітычных, і таму так крытычна і так востра ацэньваю гэтую сітуацыю, бо такія заклікі і такія прэтэнзіі, яны падрываюць давер да ўсёй дэмакратычнай супольнасці, не толькі да яго, асабліва калі пытанне датычыць грашэй, калі на фоне шмат якіх карупцыйных скандалаў знову ўзнікаюць менавіта пытанне «дайце мне грошы», калі няма нават плана яснага дзейнасці. І апошняе. Апошняе, на што я хацеў звярнуць увагу, напрыклад, калі чалавек лічыць, што ён лідар палітычны, што ён намагаецца паўплываць на беларусаў, на сітуацыю, то я лічу, што варта было б яму казаць пра тое, што неабходна, тое, што ён казаў на першай канферэнцыі. Неабходна выцягваць людзей з вязніцаў. Неабходна змагацца любымі метадамі, метадамі на сённяшні дзень любымі у нас няма, а вось метадамі схаванай дыпламатыі, каб мага больш выцягнуць людзей з вязніцаў. Нельга кідацца папулістычнымі абсалютна некарыснымі заявамі, пасадзіць Лукашенка на кол, увесці там санкцыйны пакет, калі на пачатку адразу ж ён сказаў, што трэба прасіць Трампа, каб ён прасіў Лукашенка, працягваў нейкі дыялог, каб выцягваць гэтых людзей. Клапаціцца пра тых людзей, якія знаходзяцца у вязніцах. Я лічу, што лідар ці чалавек, які прэтэндуе на лідар, павінен на пачатку зразумець, у якім стане знаходзяцца ягонае войска, тыя людзі, якія яго падтрымлівалі. І, магчыма, ім патрэбна дапамога. Не мне, як генералу, а тым маім простым салдатам, якія вось пацярпелі тым ліку там і ў 20-м годзе, у 21-м, і гэтак далей. Пахадзіць, паглядзець, у якіх умовах яны жывуць. І перш за ўсё клапаціцца пра іх. Мне падаецца, так было правільна. Калі мы кажам пра нейкую барацьбу, калі мы кажам пра фарміраванне нейкай каманды,
на заваяванне даверу. Вось першае, што трэба зрабіць, гэта зразумець, у якім стане знаходзяцца тыя людзі, якія паверылі, там, пайшлі за Ціханаўскім у 2020 годзе. Вось з гэтага фарміруецца мая пазіцыя, маё стаўленне, бо яшчэ раз скажу, што такія заявы яны падрываюць увогуле давер да дэмакратычнай супольнасці, і ўзнікае ўражанне, што толькі грошы клапоцяць, толькі зборы, толькі праекты, без нейкай сур'ёзнай унутранай стратэгічнай напоўненасці. Нягледзячы на тое, я ўжо не кажу, што за 5 год колькі было выдана еўразвязам, штатамі, іншымі структурамі на падтрымку дэмакратычнай супольнасці і на змаганне. Пытанне, дзе ж гэтыя грошы і дзе вынік гэтага змагання. Спадар Павел, я пагаджуся з вами у тым, што калі сапраўды прагучалі словы про тое, што вот не сабралі грошы і сорамна і балюча, ну неяк такія, скажем так, непрыемны адразу такія думкі ўзніклі. Тым не менш, нават што непрыемныя думкі і ўзніклі как бы такія асацыяцыі не вельмі прыемныя у дачыненні да Ціханаўскага, вы пішаце: мяркую, што на гэтым кар'еры Ціханаўскага і Ціханаўскай скончыліся. Ці сапраўды вось тут можна казаць, што ну ляпнуў адзін нешта, так прычым тут другі, як это ўжо што адразу гэтае слово ці гэта дзеянне на ўсёй дзейнасці і, умоўна кажучы, ну кар'еры другога неяк так адаб'ецца крытычна. Ну, адаб'ецца, безумоўна, адаб'ецца, бо это ўсё ж такі частка, элемент, не кажу там штабу Ціханаўскай, а ввогуле такой палітычнай прасторы Ціханаўскай, і ўзнікае пытанне, ці ввогуле гэты офіс і сама Ціханаўская мае нейкі ўплыў на Сергея Ціханаўскага, бо гэтыя заявы так ці інакш шкодзяць, пераносяцца, хацім мы гэтага, не хацім, на Ціханаўскую, на дзейнасць усяго офіса. Тым больш, што Ціханаўскія ездзяць са сваёй жонкай па сустрэчах у Польшчу, у Нямецчыну, магчыма, у іншыя краіны ездзяць, і тут таксама ўзнікае пэўнае пытанне, якое там можна ўзняць, што шмат людзей чакаюць дакументы па году, каб проста адаптавацца, атрымаць побыт легальны, пытанні гэтыя вельмі доўга не вырашаюцца. Тут, ну, па сутнасці, лёгка атрымоўваецца, ёсць дазвол на выезд з Літвы на падставе нейкіх дакументаў, не ведаю, но гэта ўжо там тэхнічнае пытанне. Таксама атрымоўваецца, што ёсць эліта, якой даступна вырашэнне ўсіх бюрократычных пытанняў вельмі хутка, а ёсць проста беларусы, якія таксама пацярпелі і не могуць ніякія дакументы і візы атрымаць, каб проста знаходзіцца ў бяспечным месцы, і таксама ёсць пытанні, узнікаюць пытанні па дэпартацыі, па пагрозах нацыянальнай бяспекі, як у пытанні таго ж Верамейчыка, які змагаўся ва ўкраіне, не атрымаў карту на ПМЖ у Літве, вымушаны быў з'ехаць у Польшчу, потым там трэба было яму прачакаць паўгады ў лагеры для бежанцаў. Чалавек не вытрымаў, паехаў у В'етнам і апынуўся ў руках КДБ. Но это ж таксама уплывае вось, ну, такі выбарчы падыход уладаў там Літвы, Польшчы у дачыненні да беларусаў на агульнае стаўленне. Калі няма сістэмнай палітыкі, калі няма сістэмнай падтрымкі, калі ўсцяж узнікаюць пытанні з легалізацыі і гэтак далей. І тут яшчэ раз кажу, што прыярытэтам не павінны быць, прабачце, я ўжо выкажуся, экскурсіі па замежжах, а прыярытэтам павінна быць ацэнка сітуацыі, у якой знаходзяцца беларусы, якія выехалі з краіны ў цяжкай сітуацыі. У эканамічнай цяжкай сітуацыі, у цяжкай сітуацыі адаптацыйнай, з дакументамі. Вось вырашайце гэтае пытанне на сістэмным узроўні, а не раз'язджайце па замежжах і не прасіце новых санкцый. Это таксама элемент, вось, выказвання Ціханаўскага, пасадзіць Лукашенка на кол, і тут же палітика дае Ціханаўскае інтэрв'ю, не трэба там з Лукашенка загульваць, узмацніце санкцыі. Ударце санкцыямі па Лукашенка. Ну, ударце санкцыямі па Лукашенка, тады людзі, якія там знаходзяцца, увогуле не выйдуць, а там тысячы людзей знаходзяцца. І Лукашенко ўжо рэагуе на гэтыя выказванні новымі хвалямі рэпрэсій. І мне падаецца, ввогуле, вось такія заявы, якія нічым не падмацаваныя,
яны разрываюць на сённяшні дзень, падрываюць адзіную магчымасць выцягваць людзей з вязніцаў, рэальную магчымасць. Гэта вось нефармальны дыялог, нефармальныя размовы. І такія заявы яго просто сабатуюць. Ну, я разумею пэўныя, скажем так, Нефармальны дыялог, я выбачаюся, Павел, я выбачаюсь, просто удакладненне. Нефармальны дыялог каго з кім? Вот што вы маеце на ўвазе? Адміністрацыі той же Трампа, так, з Лукашенко, калі умоўна там нават сам Лукашенко, ці не Лукашенко, ці амерыканцы папрасілі не абвастраць пытанне. Вось мараторый адносна выказвання ў дачыненні да Лукашенко на месяц, каб усё ж такі нейкая гэтая нітачка перамоўная, кантактная, яна засталася, не перарывалася, бо яшчэ раз падкрэслю, гэтыя заявы адносна там пасадзіць Лукашенко на кол, там задавіць санкцыямі, ну не задавіце вы яго санкцыямі, і Лукашенко на кол не пасадзіць, але шкоду для вось гэтай камунікацыі нанесці можуць. Таму трэба устрымацца ад такіх, ну, не абсалютна адарваных ад рэчаіснасці выказванняў, якія скіраваныя на там невядома што і невядома на каго. Бо ёсць людзі ў закладніках, і трэба гэтых людзей выказваць, выцягваць. Іншых магчымасцяў і інструментаў на сённяшні дзень няма, акрамя вось гэтага гуманітарнага кірунку. І калі знойдзеце там мільённую армію, якая там пойдзе ў Беларусь, вызваліць Беларусь ад Лукашенко і ад Пуціна, ну окей. Вось калі для гэтага умовы будуць, тады давайте пра гэта будзем размаўляць. Зараз на сённяшні дзень ніякіх рэальных механізмаў, акрамя вось гэтых камунікацый, ну няма. І все гэта разумеюць. І таму я лічу, што варта ввогуле на вось такія заявы, там, дабейце Лукашенко, чым яго дабіваць, там, пасадзіце яго на кол, павінен быць мараторый. Альбо там мы зараз-заўтра Лукашенко ў Гаагу адвезем, як Латушка заявляе пра гэта, увесь час носіцца з гэтым. Ну не адвезеце вы Лукашенко ў Гаагу. Ну, запішыце вы там ролик на 100 000 праглядаў, але як гэта паўплывае на сітуацыю з палітычнымі вязнямі? Ніяк. А я яшчэ раз падкрэслю, што там даволі шмат у атачэнні Лукашенко, і мы ведаем з вами, што ёсць такія как Карпенкоў, Кубракоў, якія той же Церцель, якія выключна за тое, каб давіць беларусаў усім, чым толькі можна. Ніякага там, ніякіх размоваў, ізаляцыя, усіх скажем, пад каток, усіх закатаць, нікога не трэба выпускаць. Ну, вось гэта праблема. Я лічу, што трэба пазбегаць тых выказванняў у публічнай прасторы, якія не ўплываюць рэальна на палітыку, а могуць у пэўным сэнсе зашкодзіць тым, хто знаходзіцца ў вязніцы. Тым не менш, спадар Павел, калі мы ўжо кажам пра выказванні, і ці не падаецца вам, от Максім пытаецца, ці лічыць спадар Усаў нармальным тое, што спадар Пазняк перайшоў на абразы Ціхановскага, назваўшы яго істотай? Ну, пераходзіць на асабовасці, я лічу, ну, ніколі не трэба, так? Але таксама думаю, што гэта пэўным сэнсе эмацыйная рэакцыя на тое, што вось ёсць гэты канал размовы, і яго трэба захаваць, а не сабатаваць. І атрымоўваецца, што на пачатку я лічу, што лінія размовы Ціхановская была даволі адэкватнай, калі ён казаў пра тое, што трэба і медыям, і журналістам працаваць на тое, каб адміністрацыя Трампа ўзмоцніла нейкія там размовы з Лукашенко, каб яшчэ больш людзей вызваляць. Потым літаральна прайшло 2 тыдні, і рыторыка цалкам змянілася, так, як бы яго апрацавалі. Змянілася на рэч таму, што я не буду маўчаць, трэба Лукашенко там на кол пасадзіць, ну, зусім розныя падыходы. Я лічу, што якраз такі, калі б Сергей Ціхановскі працягнуў вось гэтую нарацыю, што ну давайте размаўляць, усё ж такі шмат людзей засталося, так, на сённяшні дзень мы не маем рэсурсаў зрынуць рэжым Лукашенко, не маем рэальна, то давайте хаця б ратаваць людзей. І гэтыя выказванні ўспрынялись бы больш адэкватна і з большым водгукам сярод тых людзей, якія зараз тыя ж самыя вязні
сем'і палітзняволеных, якія імкнуцца нейкім чынам гэты гуманітарны кірунак замацаваць і развіваць. Але ён якраз пачаў выказваць у кірунку таго, што на працягу апошніх гадоў выказвае офіс Ціхановскай, там, кабінет, давайте санкцыі, больш санкцый, і тады Лукашенко выпусціць з няволі. Ну не выпусць, 5 год ужо прайшло, рэпрэсіі працягваюцца, людзі паміраюць. Якія санкцыі? На каго гэта працуе? Я разумею, на каго працуе. У сэнсе таго, што для офіса вось гэта ізаляцыя Беларусі і для кабінета, гэта адзіная магчымасць захаваць уласнае існаванне. Бо калі з Лукашенко пачнуць размаўляць заходнікі, то патрэба у утрыманні офіса, патрэба у камунікацыі з офісам на такім узроўні, на якім яно ёсць зараз, адпадзе. Бо гэта умоўна таксама, так, гэта рэальнасць, гэта рэал-палітык, прызнанне Лукашенко як гаспадара сітуацыі. Чаго, канешне, офіс дапусціць не можа. Адсюль спробы вось гэтае сабатаванне рэчаіснасці. І, магчыма, так, вось, такія сітуацыі так Сергея Ціхановскага могуць выкарыстаць. Бо яшчэ раз падкрэслю, што практычнага сэнсу у такіх абвостраных закліках, там, посадить Лукашенко на кол, меня американцы попросили там помолчать месяц, я не буду гэтага рабіць. Для якога інтарэса? Калі мы кажам у супольным інтарэсе выцягнуць палітычных зняволеных, то варта было б месяц, я думаю, помолчаць, калі б гэта прыспешыла працэс выпушчэння яшчэ групы палітычных зняволеных, яшчэ десятка людзей. Ці гэта не варта? То лепей сказаць нешта, што раздрукуе там зеркало, наша Ніва, там Лукашенко накал. Але практычнага сэнсу ў гэтым будзе зеро, нават мінус. І сітуацыя пагоршыць. Ну давайте ўсё ж таки ўзважваць і быць адказнымі з таго, што мы прапануем і з таго, пра што мы кажам. Я думаю, што з пункту адсюль вось гэтая, скажем, рэакцыя даволі балючая Зянона Пазняка, які разумее, што там можа быць пагоршыцца сітуацыя ў палітычных вязняў, і гэты вось кірунак гуманітарных размоў можа быць перарваны. Канешне, там гэта звышэмацыянальны кірунак, але я разумею, што ўвесь час вось людзі працуюць на тое, каб, ну, паразмаўляйце там з Лукашенко, каб ён яшчэ там 10, 20, 15, 30, 100 чалавек выпусціў. Ані знову яшчэ раз, дзеля чаго выпадковага мінутнага імгненнага пафасу пасадзіць Лукашенко на кол. Да нема кола такого, каб пасадзіць Лукашенко, яшчэ раз падкрэслю, на кол, перш за ўсё трэба Пуціна на кол пасадзіць. Спадар Павел, узнікае некалькі такіх удакладненняў. С аднаго боку, мы ведаем, што ў прынцыпе да гэтых перамоваў, асабліва там, калі яны былі ўвогуле не публічныя, ніхто пра іх не ведаў, ніякім чынам дэмакратычныя сілы не былі далучаныя, наколькі я разумею, нават на ўзроўні кансультацый, а не тое, што там нейкага удзелу, саўдзелу, там ці пастаяць ззаду і там за спіной нешта пашаптаць. Што да таго, што кажуць прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, ну, как бы яно не ўплывае ні на пазіцыю адміністрацыі трампаўскай, вот іх дэлегацыі, ні на ўсіх астатніх. Так чаму зараз мы робім такія вот вялікія вочы? Ну, сказаў і сказаў. На іх гэта не ўплывае. Гэта ўплывае на Лукашенко і ягонае атачэнне. Вось на што гэта ўплывае. Да, там ні Трамп, ні адміністрацыя не слухае, што кажа і што піша зеркало, ці што кажа Усаў на Еўрарадыё. Але атачэнне Лукашенко, якое ўвесь час яму паказвае, ось паглядзіце, там вас на кол намагаюцца пасадзіць, а вы тут слабасць праяўляеце. Мы тут за вас кроў пролівалі, там сілавікі кажуць, там у нас рукі па локаць у крыві, а вы тут сюсюкаецеся, размаўляеце з заходнікамі ці з апазіцыяй, якая вас там, вось паглядзіце, кажуць, што вы ніхто, вы мразь, там вы там вас на кол пасадзіць, і вы будете выпускаць далей. Так мы ж вам прапаноўвалі там садзіце і забівайце гэтых апозіцыянераў. Вось на што гэта ўплывае. На атмасферу вакол Лукашенко. Калі мы дапускаем, што ёсць там ліберальны нейкі, не ліберальны, квазіліберальны макеевскі кірунак,
то яны нейкая група намагаецца ўсё ж таки наладзіць контакты, разморозить там Рыбаков, Петкевич, так, то якраз такія выказванні ідэалагічна ўплываюць на ўзмацненне так званага бетона, які доказвае Лукашенко ні ў якім разе. Лукашенко вымушаны перад імі апраўдвацца. Што, ну, паслухайце, я тут не слабы, я моцны, мяне ніхто не можа ні да чого прымусіць, а калі я моцны, я павінен гэта прадэманстраваць. Вось я вам прадэманструю, яшчэ 100 пасажу. Яшчэ там ускладню рэжым утрымання для тых, хто застаўся ў вязніцы. Вось я пра што кажу. Канешне ж, на захаду ўсё роўна. Ці будзе там Беларусь, ці не будзе. Трэба разумець, сыходзіць з уласных інтарэсаў людзей, якія зараз у закладніках. З інтарэсаў Беларусі як дзяржавы, як краіны, як абшару, тэрыторыі. Вось з чаго трэба сыходзіць, а не з інтарэсаў заходніх. Для Трампа, разумееце, лёс там беларусаў, десяткі, сотні закладнікаў, гэта не праблема, гэта наша праблема. І мы, людзі, якія намагаюцца гэта данесці да заходнікаў, што іншых механізмаў няма на сённяшні дзень. Альбо знішчыце рэжым Пуціна сілавым варыянтам, сілавым механізмам. Ну, знішчыце яго. Чым вы яго можете знішчыць? На сённяшні дзень таксама няма ніякіх рэсурсаў, і задавіць санкцыямі Расію таксама не могуць. Тады можна казаць, яшчэ раз падкрэслю, пра сілавы варыянт. Калі такіх механізмаў няма, і эмбарга ніхто ўводзіць не будзе, нават супраць Расіі, які агрэсар, вынішчае тысячы людзей, эмбарга ўвесці не могуць, то чым вы збіраецеся задавіць рэжым Лукашенко? Давесці да голаду, да адчаю. Ну, няма такіх на сённяшні дзень механізмаў. А людзі ж там будуць, і гэта праз 3, 4, 5 год знову станець ясна, што гэта абсалютна слепы кірунак. Але людзі правядуць там яшчэ 5 год, цалкам застануцца без здароўя, без нейкіх сілаў, выйдуць пакалечанымі, каб проста нехта ўрэшце рэшт дацюмкаў сярод і кабінета, і офіса, што ну так, вось мы памыляліся. Але гэтыя памылкі каштуюць рэальнага жыцця людзей, і не тых, хто сядзіць у офісе, у кабінеце, а тых, хто сядзіць у вязніцах. І знову паўторваецца сітуацыя з 20-го году. Потым, калі Дабравольскі і Вячорка пачалі спрабавалі тлумачыцца. Ну, мы не думалі, што рэжым такі неадэкватны. Мы думалі, што Лукашенко з'едзець, хаця ім даказвалі, неаднакротна казалі, нікуды ён не з'едзе, ён патопіць усё ў крыві. Не, мірна ўсё будзе. І потым яны зразумелі, што мы думалі, што не такой ён адэкватны, што ён не будзе там тапіць крыві. І потым будзе тое ж самае. Тыя ж самыя людзі будуць казаць, ну, мы не думалі, што ён такі неадэкватны, мы не думалі, што санкцыі такія неэфектыўныя. А яшчэ дзесяткі людзей памруць у вязніцах. Так будьце адэкватнымі. Адэкватна сітуацыю ацэньвайце. Ну, адэкватная сітуацыя... Зараз адэкватна ацэніць сітуацыю. Адэкватнай сітуацыі паводле прапагандыста Воскресенскага выглядае так: здымайце санкцыі, пускайце калійку як мінімум, там і банкаўскія санкцыі, здымайце санкцыі на палёты з Белавіа, ну і палова людзей, якіх вы лічыце палітвязнямі, выйдзе. І ўдакладненне: палітычныя пытанні нас не цікавяць. Нас цікавяць выключна эканамічныя. Таму калі палітычныя пытанні не цікавяць, ну дык што там сказаў Ціхановскі, это с одного боку, а с другого боку ўсё ж таки санкцыі не было б іх, не было б і размову пра выключэнне, вызваленне. Ведаеце, што першае, там яйцо ці курыца, там не было б санкцый, по-рознаму могла б... Ну, калі ўжо тут яйцо ці курыца, то не было прэпрэсій, не было б і санкцый. Ну, так, дакладна. Таму давайте мы будем ужо ацэньваць той сітуацыі, якая ёсць. Так, я лічу, што тут не трэба таким пакетам, ну, калі б была б магчымасць, скажем, усіх за ўсіх, вось як украінцы абменьваюць сваіх палонных з расіянамі. Калі была б гарантыя, скажем, што ён выпускае ўсіх, то паслабленне санкцый у некаторых аспектах могла б быць.
якая б магла прынесці карысць для беларусаў, перш за ўсё, якія знаходзяцца ў краіне. Гэта, напрыклад, аднаўленне транспартнага спалучэння. Гэта, напрыклад, вырашэнне гуманітарнага крызісу на мяжы, увядзенне знову кантролю за мігрантамі з боку Беларусі, які існаваў да 2020 году. То было б карысна і для Еўропы, і было б карысна для Беларусі, і ў тым ліку, няхай для рэжыма Лукашенко, але гэта было б карысна, і выпушчаны былі палітычныя зняволенні. Давайте вось крок по кроку, не агулам. Калі была б такая магчымасць пакетна вырашаць праблему, можна было б яе вырашыць, але такой магчымасці няма, бо і Лукашенко не мае дастаткова ўнутранай аўтаноміі, каб гэтае пытанне вырашаць. Але калі ёсць крок по крок, палёгка ў дачыненні да Беларуськалі, да беларускай чыгункі, давайте дзейнічаць у тым кірунку, тым больш, што якраз адміністрацыя прадстаўнікі адміністрацыі Трампа казалі пра тое, што калі будуць выпушчаныя палітычныя зняволеныя, санкцыі ў дачыненні, амерыканскія санкцыі ў дачыненні да Беларуськалі будуць змягчаны. Вось ён, рамкі, у якіх можна дзейнічаць. Яны ёсць. Давайте паспрабуем дзейнічаць у гэтым накірунку. Не атрымаецца? Добра, ніхто не забараняе знову гэтыя санкцыі ўвесці. І ніхто не будзе гэтага аспрэчваць, як з Трампам. Вось ён усё хацеў мір з Расіяй, нават спыніў дастаўкі зброі, а потым зразумеў, што з ягоных уласных пунктаў гледжання, што сітуацыя для яго некарысная, знову пачаў пастаўкі ўзбраення. Гэта фронт, гэта вайна, трэба выкарыстоўваць розныя метады. Зразумела, што Расію дыпламатыі не перамагчы, трэба знішчаць гэты рэжым фізычна. Калі няма магчымасці фізычна на сённяшні дзень знішчыць рэжым Лукашенка, фізычна знішчыць, то і пагадзіцца з тым, што людзі будуць, пакуль гэтае знішчэнне наступіць, паміраць, то трэба выкарыстоўваць іншыя механізмы. 5 год паказалі, што механізмаў знішчэння рэжыму Лукашенка, акрамя вайсковага, няма. І не будзе гэтага вайсковага варыянту, пакуль не будзе знішчана Расія. Таму давайте спрабаваць ратаваць людзей. Атрымаецца? Супер. Не атрымаецца, можна знову павярнуцца да гэтага санкцыйнага кірунку, але ўпэўнены, што вось гэты, як і працавала гэта раней, аспект абмежаванага абмену, не гандлю, а абмену, ён спрацуе. Ён ужо спрацаваў, і візіт Келага гэта доказ. То даже нават дыпламатычныя кантакты і нават аднаўленне нейкіх дыпламатычных кантактаў для Лукашенка вельмі важнае. У прапагандысцкай ідэалагічным сэнсе, то можна было б выратаваць жыцці людзей. Захад нічога ад гэтага не губляе. Але праз гэта ратуюцца жыцці людзей. Яшчэ раз кажу, што агульна Беларусь не ў інтарэсах геапалітычных заходніх краін і ніколі не была. Это ў нашых інтарэсах, у нашых прыярытэтах знесці рэжым Лукашенка, выратаваць людзей. Альбо выратаваць людзей, знішчыць рэжым Лукашенка. І з гэтага мы павінны сыходзіць з уласных інтарэсаў, а не чакаць, што Захад нешта вырашыць. Не вырашыць Захад, не можа ён вырашыць праблемы Украіны, хаця дзякуючы пастаўкам, узбраеннем гэта падмацавала. Але каму ў Беларусі пастаўляць узбраенне? Давайте, спадар Павел, яшчэ ўсё ж таки працягнем тэму санкцый, але перш я тут адкажу на закіды з боку Ларысы Петрык, якая піша: Зміцер не хлусьце ў прамым эфіры, санкцыі не за рэпрэсіі уводзілі. Ларыса, не пішыце, скажу мягко, на эмоцыях, потому что, по-першае, я сказаў, что калі мы разважалі, что першая яйка ці курыца, то першымі былі рэпрэсіі, а потым пачаліся санкцыі, а потым была вайна, і потым былі яшчэ санкцыі за саўдзел у вайне. Таму не ўсе санкцыі альбо за гэта, альбо не за гэта. Яны ёсць розныя, і іх по-рознаму трэба ацэньваць, і трэба слухаць, а не кідацца адразу пісаць розныя бздуры. Але тым не менш, Максим піша: рэжым прам крычыць, што санкцыі робяць ім балюча, а Усаў і Пазняк кажуць здымаць санкцыі. Дык наадварот, іх трэба узмацняць. Дарэчы, ведаеце такую эксклюзіўчык невялічкі? Мы тут абмяркоўвалі размову, якую выклаў учора праваабаронца Леонид Судаленко с Воскресенскім. Я дзеля цікавасці спытаўся у Леонида, па чыёй ініцыятыве
адбылася гэта размова увогуле. Так вось Леонид сказаў, что гэта Воскресенскі гэтым разам да яго пагрукаўся. Ну, я так разумею, атрымаў каманду ад свайго кіраўніка спадара Церцеля агучыць вось гэтыя ўсе тэзісы, якія ён і агучыў найперш датычна вызвалення за зняццё санкцый. Так що ж таки балюча ці не балюча? Паслухайце, у чым вымерыць гэту балючасць? Вось давайте разважаць практычна, у чым вымяраецца балючасць. Конечно, для Лукашенко, для режиму прызнання у рэчаіснасці, вось калі мы кажам пра разважанне рэальных палітычных аспектаў, напрыклад, прызнанне, вяртанне дыпламатаў у Беларусь, ці вяртанне беларускіх дыпламатаў, аднаўленне консульскіх паслугаў, не мае каштоўнасці практычнай. Гэта ідэалагічная каштоўнасць, ілюзорная, эгоістычная. Вось яго прызналі, з ім вядуць перамову, Келах прыехаў, абдымаўся з ім. Вось для Лукашенка гэта як бы псіхалагічны паказчык ягонай моцы. Ці як прыязджаў спадар Карчэўскі, маршалак Сенату, і казаў, што Лукашенко гэта душэўны чалавек. Ці Курц прыязджаў, абдымаліся таксама, ці Кушнер абдымаліся з Лукашенко. Вось для яго статуснасці гэта як для Трампа Нобелеўская прэмія, ці партрэт, які павінен вісець у Белым доме. Вось для практычнага сэнсу, для існавання рэжыма гэта ніякага не мае. Таксама і санкцыі. Што зазначае балючасць? Вось вы мне патлумачце гэта. Это што, менш сілавікі пачалі атрымоўваць грашэй? У іх пачалі заробкі забіраць, ці кватэры не даваць, цэлыя дамы будуюць для сілавікоў. Ці падаткі там зменшыліся, ці людзі не атрымоўваюць там заробка, ці прадпрыемствы сталі. Што такое балючасць, акрамя пустых словаў? Вось няхай спадар у каментарах просто мне напішаць. Мне цікава ягонае меркаванне. Балючасць гэта калі, рэальна, калі мы разважаем, гэта калі беспрацоўе ў Беларусі узнялася до 5 мільёнаў. Калі дэфіцыт у краіне. Вось апошнім часам я там чытаў недзе, што золата-валютныя рэзервы Беларусі павялічыліся там на 300 мільёнаў. Это як? Это балюча ці не балюча? Так, конечно, у перспектыве, ну, скажем, там 30 год, вось як Куба, можна давесці краіну, калі б яна была выспай, да сітуацыі абсалютнай беднасці. Вось яны як былі ў 80-х, 70-х годах, так і застралі. Гэта вось 50 год санкцый супраць рэжыма на Кубе. Але на пачатку яго Савецкі Саюз падтрымліваў, потым там іншыя лацінаамерыканскія краіны. Так як гэта, балюча ці не? Вось я просто ступень выражэння ў эканамічных параметрах і палітычных гэтага не разумею. Канешне, для напаўнення бюджэту, там, для нейкіх сімвалічных аспектаў, прарыў на захад, там, развіццё нейкіх эканамічных адносінаў, так, гэта мае сэнс. Але калі мы кажам пра ўтрыманне ўлады, як для Пуціна, напрыклад, то ён можа згнабіць у лагерах мільёны, ему не будзе балюча. Ён будзе заставацца пры ўладзе. А тыя, хто будуць гніць, так для іх будзе балюча. Якраз таки балюча для тых, умоўна, рэальна балюча. Хто не даедае ў вязніцах, хто галадае, хто сядзіць у адзіночках. Вось для іх балюча. А не для рэжыму Лукашенка. Ён можа праіснаваць яшчэ 5-10 год спакойна з санкцыямі. Нават калі б эмбарга было ўведзена, якога не будзе. Канешне, яшчэ раз падкрэслю, яны будуць намагацца прарывацца, бо гэта прыводзіць для ўзмацнення ўнутранага ідэалагічнага парадку палітычнага. Гэта так. Але гэта адбываецца, калі мы проста хацім дасягнуць нейкіх эмацыйных эфектаў ідэалагічных, ізаляцыя, там, не размаўляць з Лукашенко, мы іх дасягнем. Але гэта, па-першае, не паўплывае на стабільнасць палітычную рэжыму, бо санкцыі дзейнічаюць у вельмі далёкай перспектыве, далёкіх перспектываў, пры тым, калі краіна не ізалявана, але не прыводзіць да зрынання рэжыму, трэба зразумець. Санкцыі ніколі не прыводзяць да зрынання рэжыму. Яны могуць стварыць іх, зрабіць іх ізгоямі,
аслабіць гаспадарку, але зваліць яны ніколі не зваляць. Звальваюць рэвалюцыю, але для рэвалюцыі неабходныя адпаведныя умовы. Нават там эмбарга было ўведзена супраць рэжыма Саддама Хусейна. Яго звалілі толькі пасля другой вайны ў 2003 годзе. Санкцыі былі ў дачыненні да Лівіі. Але пакуль там самалёты НАТО не прыляцелі, ніякай рэвалюцыі не адбылося. Таму давайте разважаць з пункту гледжання практычнай палітыкі, рэальнай палітыкі. Я згодны з тым, калі б у нас быў агульна-універсальны падыход да ўсіх аўтарытарных краінаў, ніякіх эканамічных адносінаў з аўтарытарнымі краінамі, не з Расіяй, не з Беларусю, не з Кітаем, вось увесь ліберальны свет дамовіўся, уводзім санкцыі супраць аўтарытарызму і не будзем мець з імі ніякіх дачынень. І это, я думаю, што ў перспектыве некалькі год спрацавала і, магчыма, бы аўтарытарызму не было б. Але такога падыходу універсальнага ніколі не было і ніколі не будзе. І пакуль гэты падыход сфарміруецца, там дзесяткі беларусаў, калі не сотні, памруць у вязніцах. Таму давайте сыходзіць з балючасці канкрэтных людзей, якія зараз знаходзяцца ў вязніцах. Калі ёсць шанс выцягнуць іх зараз, вось заўтра, там дзесяткі, сотні людзей, ну давайте не адмяніце, аслабьце гэтыя санкцыі, але вы выцягнеце дзесяткі людзей з вязніцы. Вось параметры, вось гэтыя параметры, рэальныя, палітычныя параметры. Я пагаджуся, можам, калі мы будзем сыходзіць, я сам заўсёды стаяў на маральных пазіцыях адносна санкцый. Санкцыі маюць выключна маральны сэнс. Не практычны, а маральны. Не будзем мець дачыненне з аўтарытарнымі рэжымамі, бо яны застануцца аўтарытарнымі. Але гэта павінен быць універсалісцкі падыход, а яго ніколі не было. Ніколі. Я быў, напрыклад, перасцерагаў адносна дыялогу з Лукашенко пасля 2015 году. Я казаў, што калі пытанне санкцый, вы там дыялогі ладзіце, праходзіць парламенцкая асамблея ОБСЕ ў Менску, Прэй, Герман, Меленцоў былі выключнымі аналітыкамі, якіх паўсюль запрашалі. Былі вялікія размовы з Лукашенко. Памятаеце, Магда там кніжку падараваў пра гібридную вайну, такую чорную метку яму Лукашенко перадаў. Я папярэджу, што гэта вельмі шкодныя гульні, бо калі будзе крызісная сітуацыя, Лукашенко усіх перарэжа. Ну, шмат было спрэчак з людзьмі, якія, на жаль, зараз ось пад рэпрэсіямі, што я не маю рацыі, што гэта вельмі добра, што адбываецца. Это гульні, так, гульні з валкамі. І калі б у нас быў бы сістэмны з самага пачатку, з 96-го году падыход да Лукашенка, жорсткі, ізаляцыі, санкцыі там, з 96-го году, не гульні, ціск на Расію, то, можа, і рэжыму гэтага не было. А зараз сітуацыя зусім іншая. Зараз вайна, Беларусь рэсурс ваенны Расіі. І трэба ў гэта таксама разлічваць. І таксама нешта намагацца на гэта нейкім чынам змяняць, уплываць, але перш за ўсё ратаваць людзей. Таму я проста заклікаю да адказных выказванняў, а не да пафасу. Каб проста на імгненне быць на тытулах разнастайных газет і выданняў. Але шкоды гэта наносіць для людзей, якія ў вязніцах, значна больш, чым карысць. Дзякуй вялікі. Ну вось такое меркаванне у нашага эксперта, кіраўніка Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу і сябра вольнай Беларусі Паўла Усава, якую ён выказаў у нашай сённяшняй праграме. А мы сустракаемся штотыднёва раз на тыдзень па серадах. Таму, калі ласка, не забывайце подписываться на телеграм-канал спадара Усава, ну і безумоўна на YouTube канал Еўрарадыё. Ставьте свае падабайкі, націскайце на званочки і расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Са спадаром Усавым мы развітваемся і працягваем наши стрымы. Іх сёння у нас багата і ўсе вельмі будуць цікавыя. Я вам гарантую. Дзякуй яшчэ раз, спадар Павел. До сустрэчы. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.